Дзень Перамогі. Свята, з якім звязана не толькі боль, горыч, страты, але непамерная радасць і прыгажосць, прага да жыцця. Памятныя мерапрыемствы ў Пружанах 9 мая пачаліся з мітынгу на гарадскіх могілках, на месцы, дзе пахавана 265 савецкіх воінаў і партызан, якія аддалі сваё жыцці за мірную будучыню. Мы понимаем, что будущее невозможно без трепетного и уважительного отношения к истории. Дорогие друзья, 9 мая – это священная дата для всех нас. Мы объединены одной радостью и одной скорбью. Это самый теплый и искренний праздник в каждом доме. Когда-то в мои давние школьные годы мой классный руководитель, мудрая женщина, она сказала: «Помни о бессмертном подвиге человека, будь человеком. Нам завещано беречь этот мир. И мы стараемся сделать так, чтобы не только помнить то, что произошло в годы Великой Отечественной войны, все эти потери, весь тот трагизм, но и донести всю эту память к последующим поколениям». Очень печально, что вот те подготовленные пять стульев, уже никто на них не сидит. К сожалению, из жизни уходят наши ветераны. Дай Бог, чтобы им отмерено было чуть больше, чуть дольше они бы радовали нас. Сегодня уже выросло целое поколение, которое не видело войны. И нам нужно донести историческую правду до молодежи, что творилось в те страшные годы, чтобы она понимала, какую цену наша страна заплатила за великую победу, чтобы этого больше никогда в жизни не повторилось, и нашим детям, и внукам не довелось испытать на себе последствия войны. Памяць тых, хто не вярнуўся з поля бою, і тых, на чыёй магіле месціцца надпіс «Невядомы салдат», ушанавалі хвілінай маўчання. А пасля да мемарыяльнага знака ляглі вянкі і кветкі ад кіраўніцтва раёна і ўсіх, хто памятае і ганарыцца подзвігам. Сімвалічна, што ў адзін дзень са святам Перамогі сёлета мы святкавалі Дзень дзяржаўнага герба і дзяржаўнага сцяга. Урачыстая цырымонія з гэтай нагоды адбылася на плошчы ля райвыканкама і сабрала школьнікаў, а таксама прадстаўнікоў працоўных калектываў. Пашана галоўных дзяржаўных сімвалаў — гэта праяўленне высокіх грамадскіх пачуццяў, патрыятызму, адказнасці за сучаснасць і будучыню краіны, гонару за гераізм і мужнасць народа, шанаванне яго святынь і добрых традыцый. Права ўзняць дзяржаўны сцяг атрымалі старшыня раённай ветэранскай арганізацыі Уладзімір Яцкевіч і старшыня гарадскога маладзёжнага парламента Аліна Тарасевіч. Маленькія школьнікі сярэдняй школы нумар 5 сталі ў гэты дзень піянерамі, а моладзь сярэдняй школы нумар 3 і гімназіі атрымала білеты членаў Беларускага рэспубліканскага саюза моладзі. Затым удзельнікі ўрачыстасцяў сфарміравалі святочную калону, якая прайшла па вуліцах Шырмы і Савецкай да помніка спаленым вёскам. Узначальвалі шэсце удзельнікі акцыі «Беларусь памятае». Этот праздник очень значим для нас, для нашего народа, для нашей страны. Сегодня я несу портрет своего прапрадеда Конько Василия Ильича, который участвовал в первом фронте на войне. Мы гордимся этим праздником. Мое детство было связано с моим дедушкой Сыч Алексей Прокофьевич, к которому на каждое лето мы ездили в гости. Каждое 9 мая они с однополчанами собирались на сельском кладбище, где стоял памятник всем погибшим воинам. Они всегда вспоминали войну, вспоминали своих погибших друзей и товарищей. И поэтому сейчас, когда его уже нету в живых, эта память, она хранится в нашей семье. Когда началась акция «Бессмертный полк», мы сделали вот этот портрет дедушки. И думаем, что он, конечно, всегда с нами. Ля помніка спаленым вёскам прайшоў традыцыйны памятны мітынг. Война сделала нас сильной нацией. Каждый день, каждый час, каждую минуту люди принимали решения, от которых часто зависела жизнь на полях сражений и в тылу. И эту особую ответственность за судьбу страны наши ветераны пронесли через всю свою жизнь. И наша обязанность — сделать все возможное, чтобы ветеранам жилось на Пружанской земле благополучно и счастливо, чтобы они радовались успехам своих внуков и правнуков, были окружены заботой родных и близких. Сегодня, в этот прекрасный весенний день, 9 мая, мы хотим в очередной уже 76-й раз поздравить вас, наши дорогие ветераны, с праздником Великой Победы. Этот праздник светлый и радостный, несмотря на боль и тяжесть утрат. Этот праздник хранится в наших сердцах и душах, как символ великого героизма, храбрости, отваги и совместимого патриотизма и мужества людей, отстоявших на земле. Мы обязательно сохраним то, что так тяжело досталось в 45-м. Мир, свободу и независимость нашей страны. Вельмі пранікнёным быў аповед Соф'і Сяргееўны Карпей, малалетняга вязня канцлагера Азарычы. Памяць і боль ваеннага дзяцінства назаўсёды ў яе сэрцы. Коль в других лагерях были нары, была похлебка в концлагере Озаричи. Постелью нам были мертвые трупы, которые мама стягивала, раздевала, укутывала нас, чтобы мы не застыли до конца. Никогда не забуду, я мать. И здесь в основном стоят матеря. Как эти сердца матерей могут выдерживать, когда наш годовалый мальчик просил «ам, ам, ам». Я когда сейчас по столу прохожу до стола, мне все это вспоминается. У завяршэнні мітынгу да вечнага агню помніка, як пацвярджэнне памяці, ляглі вянкі і кветкі. Адразу пасля ўрачыстага мітынгу ля помніка спаленым вёскам святочныя мерапрыемствы перамясціліся ў гарадскі парк. На яго цэнтральным уваходзе развярнуўся горад майстроў. І чаго тут толькі не было: шклінкі, маляванкі Марыі Кулецкай, незвычайныя лялькі алых вядун, збанкі і многае іншае. Непадалёк усе жадаючыя маглі пачаставацца салдацкай кашай, але бадай больш за ўсіх весяліліся дзеці. Для іх былі арганізаваны шматлікія забаўляльныя пляцоўкі. Самай цікавай з іх стала паласа перашкод, арганізаваная работнікамі палаца культуры. Хлопчыкам і дзяўчынкам трэба было згуляць у дартс, размініраваць поле, прапаўзці праз перашкоды і не толькі. Было интересно, как люди проходили, вот, хотя бы немножко притронуться к истории. И довольно-таки было тяжело, особенно под планками проходить, завязанными ногами. А еще, когда бревнышки вот эти вот мимо лица, было очень страшно, что заденет. День Победы для меня это очень важно, это память, память народа, так как мы живем благодаря тем, кто погиб тогда. Да, и мой прадед, он погиб в марте 45 года в Венгрии, немножко не дожил до победы. Это очень важный праздник, о нем должны помнить. На сцэнічнай пляцоўцы ў парку разгарнулася праграма «Песні вялікай перамогі». Не абышлося і без выязнога гандалю. Ну а ўвечары жыхары і госці горада сабраліся на цэнтральнай плошчы па вуліцы Савецкай. Падчас эстраднай праграмы «Пераможны май» падпявалі і апладыравалі, шчыра радаваліся перамозе і святу. І, вядома ж, танцавалі майскі вальс. Такім чынам пружанцы далучыліся да акцыі Белай Русі пад аднайменнай назвай. Помнит Вена, помнят Альпы и Дунай. Футбол. Дзень перамогі стаў у Пружанах святам памяці. Хочацца верыць, што яна застанецца жыць і ў сэрцах наступных пакаленняў. Уладзіслаў Шпарла, «Раённыя будні».